Внимание! Пожарная опасность! Па легендзе вучэння ўзгаранне адбылося ў падвальным памяшканні атэля. За лічаныя хвіліны дым распаўсюдзіўся на ўсіх паверхах. Нарады МНС прыбылі на месца за лічаныя хвіліны. За гэты час паспелі правесці эвакуацыю пастаяльцаў і работнікаў гасцініцы. Але ёсць пацярпелыя – 5 чалавек. 3 чалавекі ў падвале і фае, яшчэ адзін на 12-м паверсе. А апошні атрымаў траўмы, калі выпаў з акна і знаходзіцца на брыле даху. І кожнаму патрэбна неадкладная дапамога. Усе рашэнні прымаюцца аператыўна ў мабільным штабе. Лік ідзе на хвіліны. І ад злажанасці дзеянняў залежыць, наколькі хутка прыйдзе дапамога. Супрацоўнікі МНС адпрацавалі аператыўна. Ад выкліку на пульт дзяжурнай службы до эвакуацыі апошняга пацярпелага прайшло усяго паўгадзіны. Целью наших учений было проверить готовность администрации объекта, исправность систем противопожарной защиты, боеготовность и готовность нашего личного состава при ликвидации условного загорания на данном объекте, и также отработать взаимодействие администрации с объектом, с подразделениями МЧС. С задачей личный состав справился, администрация тоже с задачей справился, поэтому оценено на положительную оценку результаты учений. Хэмптон бай Хілтон Брэст – один з новых інфраструктурных аб'ектаў обласнога цэнтра. Але, як завяраюць супрацоўнікі гасцініцы, не толькі комфорт, але и бяспека тут на належным узроўні. У нас обязательно предусмотрено обучение, например, оказание первой медицинской помощи. Сотрудники проходят инструктаж, они получают сертификацию. Также компания Хилтон очень следит за этим. У нас есть наши стандартные тренинги именно сетевого отеля по оказанию помощи и противопожарной безопасности. Ну и местное законодательство соблюдается на максимальном уровне. Есть пожарные бригады, которые созданы и ведется учет. Гэтае вучэнне частка рэспубліканскай акцыі «Адзіны дзень бяспекі». Яна доўжылася з 20 лютага па 1 сакавіка па ўсёй краіне і ўключае ў сябе дзясяткі прафілактычных акцый. Евгения Мороз, Роман Филюсиш, телерадиокомпания «Брест».